Другі верш, відаць, утварае самую вялікую складанасць для перакладчыка і для разумення гэтай гісторыі. Але ён вельмі важны. Вот дакладна ў гэтым перакладзе я чытаю так: «І зямля была голая і кволая, і цемра над абліччам бездані, і вецер Божы веяў над абліччам вады». Все пагаджаюцца, што мы тут маем карціну першаснага хаосу. Гэты першасны хаос належыць вот да гэтай зямной часткі неба зямлі, Шамаем Эрец. Мы бачым, што яно вот сапраўды пакуль што не ўладкаванае. Потым з гэтага неўладкаванага, неарганізаванага потым будзе мэтанакіраваны, метадычна, паслядоўна штосьці стварацца. Гэта все будзе трансфармавацца ў працэсе стварэння. Але пакуль што яно знаходзіцца вось у гэтым стане першаснага хаосу. Але гэта не проста неарганізаваны свет. Сярод усёй магчымай колькасці дэталяў, з'яваў, элементаў тэкст вылучае толькі некалькі, вылучае вельмі канкрэтныя элементы. Першы элемент, пра які гаворыцца, гэта зямля, гэта Эрец, і ёй даецца характарыстыка. Зямля была па-гебрайску тоху вабоху. Мы дакладна не ведаем, як гэта перакладаць. Гэта два кароткія словы, злучаныя злучнікам ва, тоху, боху. Адно з гэтых словаў тоху 19 разоў ужываецца ў гебрайскай бібліі і азначае пустату альбо спустошанасць, а слова боху сустракаецца толькі двойчы. Адзін раз у Ісаі дакладна вот у такой самай пары з тоху вабоху, а адзін раз у тэксце, дзе недастаткова кантэксту, каб зразумець ягонае значэнне, але там, дзе вся гісторыя, дзе таксама пра некую спустошанасць і бязладнасць. Хутчэй за ўсё, вот гэты дуплет тоху боху, тоху вабоху быў устойлівым выразам у гебрайскай мове. Вот у Біблію ён патрапляе двойчы, нам сапраўды недастаткова матэрыялу, каб яго дакладна перакласці. І праблема паўстае ў тым, што перакладчыкі імкнуцца зразумець, вот як мага лепш семантычна значэнне кожнага з гэтых словаў, і тоху, і боху, і вот у гэтым імкненні за дакладнай семантыкай, якую мы все роўна не можам злавіць, бо ў нас недастаткова матэрыялу, але за памкненнем да гэтай семантыкі трацяць вобраз, дзеля якога гэтая семантыка падбіраецца. Бо гэта менавіта кароткія рыфмаваныя словы, якія ўтвараюць такі вот яркі вобраз нейкай вот такой вот бязладнай зямлі. І вось адзін з прапанаваных варыянтаў, гэта зямля была голая і кволая. Таксама кароткія рыфмаваныя словы. Слова кволая у беларускай мове у некаторых рэгіёнах ужываецца менавіта для зямлі, але для зямлі, якая не родзіць. Магчыма, лепш будзе перакласці гэта менш ярка, альбо так вот больш дакладна словамі голая і пустая. Напрыклад, украінцы у новым перакладзе падабралі варыянт пустая і парожняя, што таксама крышачку мяняе вот гэту змест, таму што парожняя гэта тое, што не мае змесціва. Тут гаворка ідзе пра агульны выгляд. Але так ці інакш, вот першы элемент гэта зямля, якой даецца характарыстыка, што яна вот такая вось голая і кволая альбо голая і пустая. Наступны элемент паўстае цемра, якая над абліччам трэцяга элементу бездані. А потым мы бачым, што от руах Элохім, які мы перакладаем дух Божы альбо вецер Божы, штосьці робіць, от ён нейкім чынам знаходзіцца над абліччам бездані. І от бездань тыхом гэта чацвёрты элемент, які выбіраецца з усіх магчымых элементаў для таго, каб ахарактарызаваць тое, што адбываецца цяпер у свеце. Значит, такім чынам у свеце мы маем бязладную зямлю, маем цемру і маем ваду і бездань, над абліччамі якіх штосьці адбываецца. Вада і бездань звязваюцца паміж сабою вот таким вот лінгвістычна, вот таким вот тонкім чынам, ненавязлівым чынам звязваюцца тым, што на абодва маюць абліччы. І так як гэта зноў-такі вот для сучаснага чалавека гэта не зусім зразумела, то гэта ў перакладах альбо адно аблічча, альбо абодва апускаюцца. Тым не менш, для тэксту яны важныя, таму што вот гэтыя узнікае вобраз гэтых двух, так бы мовіць, двух безданяў вадзяных, якія глядзяцца адна в адну, якія тварамі бачаць адна адну. Але гэты твар гэта адначасова паверхня, над якой можа штосьці адбывацца.